Шатвера в ушей у пиролеску. Жил-был один маленький, кругленький, строкатенький, черно-белый клубочек. Коли он народился, все казали, який ж пригожий у нас трусик. А як что он тешился, ух ти! Его почали называть ухтиком. Але пухнатые клубочки нараджаются не только у трусов, и у той самый день на свет з'явился маленький зайчик. Ён весь час робил «Ах! Ахти!» Яго почали кликать ахтиком. Як вушастые ростом мералися. Гэтая парочка поселилася на одном духмяным пиролеску. Ахтик под высокой сосной, ухтик на другом конце под безовым кустом. Учора духмяная стяжинка звяла их разом. И сёння яны уже сябрукі. А, трэба уставать. Ахтик меня уже пэўна чакае. Ух ты! А чаму б яму і не чакаць? Я ж такі харашун, і вушы мне так пасуюць. Я хіба толькі малаваты і, можа, занадта стракаты. Калі б у мяне былі такія ногі, як у Ахціка, я б такой малечы не заўважыў. Эй, дзе вы, Ухцік? Я з раніцы вас шукаю, вас няма. Ох, хіба вас можа цікавіць такая драбяза, як я? Калі б я хоць падрасці мог, а так... Подрасти? Подрасти. Навод не ведаю. А як на конт подвыситься? Я навод ведаю як. Кажите худшее, что мне робить. Я хочу быть великий. Я знайшоў за хаткай цыліндр. З ім вы былі б самым вялікім трусікам у наваколлі. Ведаеце, Ахцік, калі б у мяне былі доўгія лапы, цыліндр за хаткай і сябар, якому ён патрэбны, цыліндр бы ўжо даўно быў не за хаткай, а ў сябра на галаве. А як што Ахцік дзеля сябра быў гатовы на ўсё, Ухтик нават міргнуць не паспеў, а цыліндр ужо быў у яго. Амаль што мой памер. Няблага выглядае, скажы. Ухтик был на сёмым небе и готовы был обнять весь свет. А ведаете что? Коли мы амаль одного росту, можно перейти на ты. Але я ж усё одно вытыркаюся. Я б хотел зменшиться. Ай, оечки, не робите, от поливания всё растет. Почакайте тут. Я ведаю, что робить. Лячу, что есть моцы у лапках. Только ж, коли трус каже «лячу», гэта не значит, что он бегает гэтак жа хутка, як заяц. А коли гэта каже малы трусик у вялізным капелюши, усё яшчэ горш. Ух! Рыхтык такі камень я і шукаў. Мой подарунок! Мой дарик!
Вось упартый каменюка. И не думай, что я тебе тут покину. Ухтикова настойливость зрушила не только камень. Ой! Гей! А я уже думал, что не дочекаюся. Ведаете, знайти добрый груз не так просто. Коли вы будете его носить, дык зменшитеся. Думаете, это да поможе? Вядома, это надейный рецепт. Гляньте ваш капелюш. А теперь, Ахтик, мы на рейсе можем помераться. Я так рады! Рады и загружены. Ахтик опустился на колени, а Леня упал духом. И я рады. Мы уже и не великие, и не малые. Ведаете, Ухтик, некоторым перерослым зайчикам няма куды схаваться. А вы чули, Ахтик, что некоторые малые трусики не достают навод до кветок? Добре, что у нас больше няма таких турботов, як у них. Позяхнул Ахтик, а потым абодва одно тешилися с того, какие яны казачно однольковые. Пераклад Вероника Бялькович, читала Руся Шукюрова.